Усё здарылася менавіта тут. Каля 12 гадзін мясцовы жыхар вёскі Бабровічы адкрыў агонь па супрацоўніках міліцыі. Адзін міліцыянер загінуў адразу на месцы, а іншы знаходзіцца ў рэанімацыі. На месцы здарэння працуюць эксперты. Следственным управлением УСК по Брестской области по данному факту в отношении мужчины возбуждено уголовное дело по статье «Убийство». Он задержан, с ним работают следователи. В настоящее время следователями планируется назначить ряд экспертных исследований, в числе которых психолого-психиатрическая экспертиза, которая установит психологическое состояние мужчины на момент совершения противоправных действий. У гэты трагічны дзень трое супрацоўнікаў міліцыі праводзілі праверку законнасці захоўвання зброі ў насельніцтва. А палове 12-го яны пастукалі ў дзверы мясцовага жыхара заўзятага паляўнічага. Мужчына валодаў ружом з 2000 года. Тэрмін яго дазволу мінаў у лістападзе. Гаспадар дому адрэагаваў на з'яўленне міліцыі варожа і адразу ж адкрыў агонь. З карцечы было здзейснена 2 стрэлы. Першы забіў майора міліцыі 1976 года нараджэння, а другі параніў іншага супрацоўніка. Трэці ў гэты час знаходзіўся за плотам. Выклік у хуткую паступіў 11:56. Дапамагчы пацярпелым да яе прыезду спрабавалі суседзі насупраць. Пасля стральбы мужчына зачыніўся ў хаце. После этого на место происшествия был по тревоге поднят весь личный состав РОВД. Были приглашены специалисты из всех совместных заинтересованных служб. Прибыл отряд специальных подразделений «Алмаз». В 15:38 сотрудники этого подразделения задержали без единого выстрела этого правонарушителя. Ранее уже привлекался он к административной ответственности за нарушение действующего законодательства. Вёска Бабровічы Івацевіцкага района невялікая. У ёй пражываюць менш за 60 чалавек. Навіна перастрэлцы ўзначаліла ўсе інфармацыйныя стужкі краіны. Што ж тады казаць пра мясцовых жыхароў? Яны распавядаюць, што стралок жыў адзін, вёў прыстойнае жыццё, неафіцыйна падпрацоўваў вартаўніком на прадпрыемстве. Сестра мужчыны яго партрэт дапаўняе. Он у нас не пьет, не курит, не гуляет. Он у нас цветы разводит, видите, цветы, розы и разные другие. Он котов жалеет, последние отдает кота. Он собак жалеет, он бедных жалеет. У загінуўшага участковага засталіся жонка і дзіця, а другі 23-гадовы міліцыянер цудам выжыў, і зараз за яго жыццё змагаюцца івацевіцкія медыкі. В настоящее время пациент находится в отделении реанимации. Состояние тяжелое, стабильное, находится на аппарате искусственного дыхания, проводятся все необходимые лечебные мероприятия. На данный момент состояние мы расценим как стабильно тяжелое. Як стала вядома пазней, прысутнасць алкаголю ў крыві стрэлка не выяўлена. Крысціна Пратасавецкая, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».